Лукашенко правёў трэніроўку з беларускімі НХЛаўцамі. Сабаленко наступная. Крышачку прыгадаем, у Владзіміра Базанова ёсць нагода. А яшчэ раскажу вам дзікую гісторыю беларускага баскетбаліста ў Расіі. Там прям крымінал. Гэта YouTube канал Часнок. Меня зовут Ярослав Писаренко. Вітанкі ўсім. Рушым наперад. 10 ліпеня адбыўся напад на беларускую плаўчыху Александру Герасіменю прямо у Варшаве. Пра гэта ў Фейсбуку напісала Наталья Радзіна, галоўная рэдактарка сайта Хартыя 97. Па яе словах, да Герасімені са спіны падышоў нейкі мужик гадоў 35 і ударыў у патыліцу. Ні слова пры этом не сказаўшы. Александра написала заяву ў паліцыю і вось як прокомментовала этот инцидент. Полиция я сразу спросила, что может грозить нападавшему. Мне прямо сказали, что практически ничего. Мол, это нарушение статьи о неприкосновенности, то есть даже не о нанесении телесных, хотя бы легких повреждений. Если ничего не сломали, не было крови, рассечений, значит это и не повреждение. История такая себе. Нават не ведаю, какие высновы тут можно зрабіць. Ну, акрамя тых, якія на паверхні. Будьте асцярожныя, бо хапае розных крыцінаў, якія мысляць мне добрае. І гэтага канкрэтнага злодзея хай знойдуць і пакараюць. Але далей у нас навіны такога ж кшталту, таксама пра баі, але зараз тут больш трэшовая гісторыя. Давайте просто зацэнім загаловак і лід тэкста пра гульца зборнай Беларусі па баскетболу Андрэя Стаброўскага. Тэкст нашай нівы. Баскетбаліст зборнай Беларусі сп'яну пабіўся ў Расіі з сямейнай парай, якая яго падвозіла, скончылася крыміналкай. Вось гэта загаловак, так? Далей тэкст, як не ведаю, з нейкага трукрайма. Спачатку Андрэю Стаброўскаму прысудзілі 2 гады калоніі, але ён здолеў даказаць, што удар кулаком у твар жанчыны і яе падзенне галавой у асфальт не надта звязаныя. Боже, які кашмар. Не хочацца карміць нейкія стэрэатыпы, але Андрей яшчэ і зворшы. Сама гісторыя пачалася ў 23 годзе. У студзені Стаброўскі падпісаў кантракт з клубам Русічы, гэта Курск. І вось ужо 4 лютага трапіў у тую самую гісторыю. П'яны баскетбаліст у 5:20 раніцы тусіў недзе ў горадзе, незнаёмыя яму муж і жонка прапанавалі падкінуць яго на машыне дадому. Ну, то бок дабро задумалі. Але па дарозе мужчыны пачалі спрачацца наконт таго, дзе трэба спыніць аўто. У выніку дайшло да рукапашнай. Вось тая жанчына, якая там была, яна спрабавала патушыць канфлікт, але хутка сама атрымала кулаком у твар, пасля чаго яна ўпала і ударылася галавой аб асфальт. Спачатку Стаброўскаму далі 2 гады калоніі, але абарона гэта аспрэчыла. І вось поінт абароны палягаў у тым, што шкоду здароўю жанчына атрымала менавіта пасля удару галавой аб асфальт, а не пасля сустрэчы з кулаком баскетбаліста. І суд гэта прыняў. Пакаранне змянілі на штраф у $800. Ну і яшчэ 10К ён там заплаціў пацярпелай. Хаця ў логіку суда гэта ўжо занадта, жанчына ж нібыта сама галавой аб асфальт білася, так? Прычым тут баскетбаліст? Карацей, нейкі бруд ці брэд. Хаця цікава, калі Стаброўскі мяч у карзіну кідае, гэта залічваецца, што вось ён яго менавіта закінуў, бо мяч сам залетае. Баскетбаліст на гэта не ўплывае, так? Добра, карацей, давайте ўжо на гэтым скончым. Так, у нас тут акрамя чэмпіянату свету футбольнага, адборы ў Еўракубкі для беларускіх клубаў. На мінулым тыдні з Генам Туміловічам мы рабілі агляд першых матчаў. Мне падаецца, атрымалася вельмі крута. Калі вы хочаце дазнацца пра вынікі першых матчаў максімальна коратка, без вады, але па справе, то гляньце той відос. Ну і можете напісаць, хто вось тых 3 беларускіх каманд здолее прайсці далей. МЛ там ужо нібыта ўсё, але каманда ўсё роўна працягне кваліфікацыю, просто ўжо не ў лізе чэмпіёнаў. Дынама там будзе складана, хаця толькі 0-1. Батэ, андэрдогі, якія выцягнулі першы матч 1-1. Верым. Зараз будзе цытата Анатолія Байдачнага пра вось гэта вось всё. За кошт працы мінская Дынамо выйграла чэмпіянат СССР і было канкурэнтна здольнай камандай у адным з наймацнейшых чэмпіянатаў у Еўропе. І шэраг гульцоў Дынамо выклікаўся ў зборную Савецкага Саюза, пры тым, што там яны гралі далёка не апошнія ролі. Ну а што зараз? Мы дасягнулі дна, ад якога трэба адштурхнуцца. Часта кіраўнікі клубаў у футболе ні чорта не кемяць. Ну што тут дадаць? Все так. До речі, на ресурсі Трибуна Бай вийшов текст, а які поспіхи у Єврокубках були у самого Байдачного. Спасилка буде в описанні до цього відоса. Але статистика самого Байдачного тренера у Єврокубках доволі стіпла. 7 матчів, 1 перемога, 6 поразок, розниця м'ячів 3-13. Тому такое. Але текстик на Трибуні обов'язково почитайте, там вельми кльове ретро. Ну, я, наприклад, люблю такое. До речі, вельмі давно у випусках не було Владзіміра Базанова. Ну, гэта нібыта і лагічна, бо ён ж там адышоў ад спраў. Але вось лаўлю сябе на думцы, што неяк
осиротели выпуске «Чеснока» без яго. Все ж таки давайте погодимся, что новый кіраўнік Федерации футбола Евген Булойчык и близко не такі мемагенічны, мемагемны, як Базанов. Булойчык, конечно, цікавы як персонаж, мо нават трэба асобна гэта калі-небудзь прагаварыць, бо у яго ёсць даволі цікавыя мувы. Тут там з Пересом фотачка, якога Булойчык пасля віншаваў з пераабраннем на пасаду прэзідэнта Рэала. Там вон з Чеферыном сустрэча. Былі чуткі, што і з Віктором Лукашенком агульную мову знайшоў Булойчык, чым, дарэчы, абурыў свайго патрона міністра Сергея Ковальчука. Карацей, падобна на тое, што Булойчык вядзе нейкую такую іншую гульню, больш тонкую. Вось Базанов быў не такі. Вось той выраз твару, калі ён робіць выгляд, што разбіраецца ў футболе, ну, гэта просто, блін, шэдэвр. Як думаеце, чаму я зноў узгадаў легендарнага кіраўніка АБФФ? Зараз я раскажу, але перад гэтым я просто хутенька нагадаю, што мы з Сашам Игулиным робім футбольны фэст у Варшаве падчас фінала чэмпіяната свету па футболу. Будзе вельмі крута, квіточкі набывайце па спасылцы, на мерапрыемства прыйдзе ўжо больш за 200 чалавек, і гэта вельмі капец як крута. А яшчэ ў стендап-клубе Локал мы глядзім абодвы паўфіналы, квіточкі на которые будуць таксама ў апісанні. Матчы там просто супер, першы пройдзе ўжо сёння. Добра, окей, давайте вяртаемся да стараны Базанова. Яго узгадаў трэнер Нёмана Ігор Кавалевич. Футбол у Беларусі змяніўся з 2019 года. Пасля гэтага ён з усімі яго рэформамі ідзе неўхільна ўніз. Калі гэты рух спыніцца, тады мы будзем спадзявацца, што прыкладуць усе намаганні, каб патрапіць у гару. Памятаеце, так, што змянілася ў тым самым 2019 годзе. І тут добрае пытанне, ці змяніўся той самы вектар. Ці там запаволілася гэтае падзенне, ці яно хутчэй адбываецца. Цяпер, на мой погляд, добрае і адэкватнае запрашэнне Віктора Михайловича Гончарэнкі. Але ці вы чыталі гэтыя планы развіцця беларускага футбола да 2028 года? У 2028 годзе нас чакае разруха. Адны і тыя ж людзі сядзяць, пішуць планы. Добра яшчэ не напісалі да 2040-го, каб усе астатнія чакалі. Я, дарэчы, гэтыя планы вельмі добра памятаю. Гэтыя вільготныя мары Владзіміра Базанова. Я бы просто сказаў, што горш кіраўніка, чым Базанов, беларускі футбол не ведаў. Ну, мне так падаецца, не ведаю, можете паправіць мяне ў каментарах. Але агулам я не ўпэўнены, што ў гэтай сістэме можа з'явіцца кіраўнік, які ўсё зменіць. Бо мы добра ведаем метады міністра спорта Ковальчука, як ён бачыць спорт, якімі метадамі ён карыстаецца. І такіх Ковальчукоў даволі шмат. Ковальчукі пакрываюць Базановых і так далей. Канешне, ў краіне і дагэтуль застаюцца прафесіяналы, часамі робяцца даволі трапныя рашэнні, але гэта хутчэй выключэнне. Карацей, з Генам таксама ў пятніцу, думаю, зробім відосік. Там больш дакладна пройдземся і па беларускаму футболу, і па еўракубках, канешне. Таму чакайце. Ладно, давайте до іншых навін перайдзем. І я б сказаў, што да даволі сумных навін. У тэлеграм-канале Пул Першага з'явіліся фоткі трэніроўкі Александра Лукашэнкі з беларускімі гульцамі НХЛ. Сярод іх былі браты Протасы, Шаранговіч, Коласаў, Талапіла, Борыкаў, Мароз. Чаму для мяне гэта была сумная навіна? Бо мне падавалася, што вось гэтыя рабята яны больш прагрэсіўныя і адэкватныя. І ім не патрэбны вось гэты такі піар. Дарэчы, у ТГ-канале Лукашэнкі гэтая навіна падаецца так. Беларускія НХЛовцы приехалі патрэніравацца з Лукашенко. Яны прыехалі да яго. Як там было на самой справе, ніхто не ведае. Увогуле НХЛовцаў у Віцебск замовіла БТРа. І вось гэтыя хакеісты, вядомыя букмекерам, павінны былі згуляць супраць ХК Віцебск. І ўжо згулялі то бок. І вось за дзень да гэтага матчу з'явіўся той самы пост у Пул Першага, дзе на Алімпік-арэне НХЛовцы трэніруюцца з Лукашэнкам. Ну, як трэніруюцца? Пазіруюць хіба. Я не ведаю, навошта гэта было тым хлопцам. Але маладыя хакеісты, некаторыя з якіх ужо маюць вельмі добрыя пазіцыі ў НХЛ, вось яны вырашылі у гэтым ва ўсім прыняць удзел. Пішыце вось, што вы наконт гэтага думаеце. Ці яны свядома на такое пайшлі, ці гэта была падстава, ці як. Нібыта ніхто з гульцоў пасля гэтага нічога не тлумачыў. Але, блін, для мяне ўсё роўна дзіўна, чаму спартсмены, якія ў сваім відзе спорту выступаюць у лепшай лізе свету, вось чаму яны робяць менавіта такі выбар. Можа, тут простае тлумачэнне, тыпу там дамы ў Драздах, не ведаю яшчэ, што грошы, мала ім грошаў. Ці ўвогуле ўсё роўна. Ці тут правільная пазіцыя міністэрства спорту, ну што, ну хакеіст, ён хакеіст.
хакеіст, што з яго возьмеш. Ён вось можа толькі клюшкай ёрзаць па лёдзе і шайбу ганяць. Усё. І вот як зараз да іх ставіцца, да гэтых хакеістаў. Пішыце свае каментары. Але гэта нават яшчэ не ўсё. Я ўжо расказваў вам пра тое, што Сабаленка не вельмі часта наведвае Мінск. Ну, па-першае, вядома, гэта шчыльны графік першай ракеткі планеты. Па-другое, яна ўжо нібыта даволі даўно лічыць сваім домам менавіта Маямі. Але ў апошні некалькі год літаральна адзін раз яна завітвала ў Мінск, і гэта быў вельмі непублічны візіт. Сабаленка, якая вельмі актыўная ў інсце, ні фотачкі, ні посціка, ні рылсіка не запіліла з радзімы. Ну, неяк дзіўнавата. І вось яна зноў у Мінску, гэтым разам візіт ужо публічны. Сёння Сабаленка збіраецца правесці майстар-клас у беларускай сталіцы. Адбудзецца гэта на адкрыцці новых грунтовых кортаў. Гэта, дарэчы, мерапрыемствы букмекераў, з якімі супрацоўнічае Сабаленка. І вось цікава, ці завітае яшчэ і да яе Лукашенка, не? Калі так, то Сабаленка паўторыць яшчэ адно дасягненне, якое належыць Вікторыі Азаранцевай. Калі тая таксама ў якасці першай ракеткі свету гуляла ў тэніс з Лукашенкам. Такое сабе дасягненне. Але паралелі цікавыя. Як думаеце, ці адбудзецца сустрэча Сабаленкі і Лукашэнкі праз столькі год? Ведаеце, калі гэта адбудзецца, то можна ўжо дакладна казаць, што гэта просто букмекеры прывозяць спартсменаў са Злучоных Штатаў у рукі Лукашэнкі. Ці там на яго трэніроўкі, карацей, не ведаю, як гэта нават называць. У каментарах пішыце вашыя меркаванні, ці там сапраўды адбудзецца гэтая сустрэча. Ну альбо не. А ў мяне на гэтым ўсё. Дзякуй за прагляд. Пішыце каментары, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Разам будзем чакаць добрых навін. Пакуль.